Доброй раніцы, мої шановні, вітаю усіх. Давно не бачились, я засумував навіть, слухайте, за 3 дні. Як это? Засумував. Чакай, що ти ревеш, божухна? Рада всіх бачити знов. Так, ми що? Ми у Лонгдарк збираємося гуляти. Треба тільки відчувальність зменшити. Так, нова гульня не, протягуємо нашу гульню. У нас буде подорожжя зараз величезне, бо ми, накольки я пам'ятаю, каля бункер на чорному камні. Ось тут у нас правда. Ми там завалили шмат вовков, ми там завалили... Як у нас тут раніца? А ветер дымуе. А ну поглядим, что у нас там. Подається мясо было, не? Альсевич, витаночки. Витаночки, дорогий мой человечек. Как твои справы? Ветер. Ну, коли буде раптом завіруха, то буде кепсько, я б не хотів. Вядома, потрапіць. Бачите, аж внутрі гэтых. Так, ну давай вось так. 10 хвилинок. Каб мясо не пропало, каб у нас была нейкая ежа. Так, мы зробим. Давай греться, ховаться. Мы крыху воды напарили себе, правда? 4 литрики у нас есть, я бачу. О, уголь. Выдатно. Так, ну коли что, раптом мы скористаем запалочку. Рейвен, вітаночки. Халадрига. Як, до речі, у вас у гэтым? Ай, у Вроцлаве, подається, ти во Вроцлаве живеш. Ці не у Кракові, а во Вроцлаве, подається. І ці у Познані. Я забывся. У нас просто у Білостоку холодно. У нас учора було 12, і сьогодні я бачу, що нешта обіцяли 18-19, і воно там ніяк не виглядає на тое. Так, мы сытые, задоволенные. Проблема только в том, что мы холерно под уплывом ветра. Давай мы ось так зробим. Нам ползать нема куди. Ну, в сенсі того, що у нас тросов не буде на нашому шляху. Ось, але нам треба істи. Нам треба... А, слухайте, я забыл поглядеть. Я забыл поглядеть, где тут выйти на іншую локацию. Як тут не миргать воком своим. Слухайте, нормас, можно идти. Так. Ось тут тепленько. Я зараз литерально ось хвилиночку дайте мне, я погляжу. Я забылся поглядеть, где тут выйти на эту локацию. Ай, вой. Так, выявы. Чорный камень, правда? Мы зараз находимся. І пераход нам трэба на Ваўчыную гару. Так, гэта. Потым сюды, потым... Так, ну давай, паспрабуем. То есть такое... Ходім. Так, зараз было добра, але сунецца не спекавая хваля, ў нядзелю чакаем 32. Ніхера сабе. Я штосьці не бачыў такога ў прагнозе ў Білостоку. Сур'ёзна, ось так усё кепска будзе ў вас. Я так не хачу, я так не люблю. Фоточка наша, слухайте, а мы скуру зразали. А куды я падзел гэтую скуру? Чакай, я з сабой цягаю яе. Добра. Ну, пацягаем, карацей, яшчэ. Так, у нас наперадзе там будзе мядзведь. Мы яго ж не забівалі, правда? Мы яго просто мінулі.
Ягоная пячора вось тут недзе. Міша, ты далёка дзе, не? Курва-мядзведь. У Польшчы жывуць курва-бобры, а тут курва-мядзведь. Так, хадзем. Раз гэты рэльеф, я баюся, што зараз мы яго сустрэнем і будзе нам гамон. Так, у мяне таксама на вуліцы халадно, у Салігорскі. О, бачыце, там волк яшчэ падох, якога мы стрэлілі у сраку. А ну падыдзем да яго. Так, у Салігорскі агулам 16 цяпла сёння. Ну, вось бачыш, у нас абяцалі, што будзе цяплей. Але я кажу, пакуль што дождж ліе, з вакна дуе. Карацей, вох. Ніякага задавальнення. Бачылі гэта? А дзе тут у цябе мадэлька, каб цябе ўчапіць, каб паглядзець, і я ўсё забраў сабе? Гульня, гульня. Так. Так, ага, 2/3. Тут мне трэба ўбачыць возерца, потым ісці уздоўж гэтага возера малога. Так, ну так далёка я мяркую, што мядзведь... Не, зойдзе, яшчэ сюды зойдзе. Там мусіць быць возера, не туды. Так, зайздрошчу, зараз пераправерыў, ужо пішуць, што ў суботу будзе 32, не падабаецца. Такое сабе, такое. Мне туды. Так, наколькі я памятаю, у нас па сюжэце. Нам трэба знайсці гэты бункер чортавы, які замовіў гандляр. Вось. І па сутнасці у нас застаўся апошні бункер толькі вось на гэтым... Так, вось і на возера. Кого мы бачым на ім? Лосі не бачым. Хадзім у хату. Саграемся. Що я там казав? Кому я казав? Чого я казав? Карацей, 32 гэта занадта. 32 гэта не маё. Як у нас тут з'езжу 25, не буду збіраць. А, наконт гэтай мапы я казаў жа ж, што гэта апошні бункер, які мы яшчэ не адведалі у гульні. Ось таму вельмі спадзяюся, што там будзе тое, што мы шукаем. Мы тут не былі ніводнага разу яшчэ. Чапіся. Сховішча мулера. Што, мяхі з тынкоўкай ляжаць, што гэта мулер? Запалачка. It's the best way down, which means the best way up too. О, халера. А, ўсё, я зразумеў, што гэта. Там каля бляха шляху да шахты. Бачыце то, што я бачу? У нас мусіць быць тут нейкія дзверы ці штосьці падобнае, засталіся толькі ручкі з двух бакоў. Так, сюды давай. Добра. Гэта добра. Давай сюды. Так. Па вопратцы, як у нас усё, тут трус патрэбны, няма яго ў нас, нагавіцы яшчэ ў парадку.
О, можна, до речі, будзе як-небудзь гэтых адрамантаваць. Чтоб па вазе трошки перагруз. Давай паглядзім, што ў нас тут. Ну, гэта трэба цягнуць з сабою, гэта трэба занесці ў лакацыі, якія, на якіх мы базуемся звычайна. Так. Ну, бачыце, ваўкі, як мне сапсавалі лук? Паскудства. Так, сюды, гэты паходні хопіць. Вось гэта яшчэ б скінуць, але ўжо як ёсць. Так, каменьчык ёсць, то бок мы зараз трым, калі раптам ён будзе канчацца. Тут усё няблага. Па гэтых рэчах нармальна. 6. Выдатна. Вось адкуль у нас 3 кілаграма дроў. Нарэча можна галінкі скінуць. А яны тут будуць. Так, сюды. Кинуть все. Бляха, муха, туман. Та ты шо? Туман мне ні до чаго, ён мне не патрэбны. Мне ж трэба шукаць гэтую бляха пячору пераходную. Так, гэта возера. Давай яшчэ пазбіраем. Зараз трэба мапу згадаць, ці далёка тут да пячор. Наколькі памятаю, яшчэ было даволі далёка. Прыйдзецца крыху папятляць тут на месцы. Ну, блин, я ўжо нічога не бачу. Скудства. Вось там, бачыце, скала, і на гэтай скале можа быць лёгка пячора. А я паўз яе прайду. Каб цябе ліха. Фэй, вітанашкі. Вітанашкі, шаноўныя. Дорога. Стоп, дай паглядзець. Калі раптам тут дорога, то дзе я? А, усё, во. Добра, маркер знайшоў. Вось тут недзе мусіць быць гэты шлях наверх. Тут скала, правда ж? Значится, недзе тут. Так, недзе там 32, сёння 11 у Менску, ну не кажи. У меня в Белостоку та самая холера. Меня тут пужаюць у чатику, что будет надто кепска. Але пакуль што нічога не падказвае мне, што менавіта так і будзе. Паскуда, чуеце? Мы тую забілі і новая адрадзілася адразу. Недзе побач з намі. Ужо раве на нас. Ужо ёй нешта не падабаецца. Недзе там, бліжэй ферма, падаецца. Так, і што тут у нас па гэтых снегах? Мы не залезем. Не простим. Палишь психованное равену. Во-во-во-во-во. Во, яно поднимается наверх. Нам сюда. Червень спякоти. Жартики ваши.
Про спякоту плюс 12. Мистер 8-біт потатові танки. Так, шкода Соника нема. Придется за палку вытратить, как провести печор. Хотя у меня шлихтар есть. Може його заправили аккуратки тут на базе. Рве паскуда. Які на мені не подобаються, які ж все ж таки не... Ну не горше за волков, але все ж таки нозные. Надокушливые, рвуть, пужають, ще тяжко забить. Ось і на печорочка моя. Так, там, до речі, буде нам доволі тяжко. У сенсі того, що ми ж вийдемо у переході. Ой, у переході, який буде своїм тілом могутним закривати медведь. Ось там бок може бути. Некоторые проблемы повстануть. А конец будзе нейкі? Ну, вядома, што будзе. Выканаем усе свае дасягненні, да і ўсё на гэтым. Потым будзем думаць, што рабіць, во што гуляць. Перапыначак можа які-небудзь. Ці яшчэ што. А ну пакажы, што там у закуточку. Так, добра. Типу соль? Не. Походня, мы тут были. Так, вода. Значит, сдымаем. З уліком того, що тут вода повсюль включить. Каб раптом не трапить у воду. Ой, я ж кажу. Що здарилося? Чому гэта тут так? Типу я наступив у воду. Ну, як скажете. Так, ще вугільчик. Спальное место. Ну, в говно улезло, можем. От печерной коровы, правда? Чекай. Щось не пам'ятаю тут такого. Ля, что это такое? Виглядає пришпільно, не? Вуголь заберу. Ну, ми його лутали, так. Каренчики ніякі, слухайте. Полезли. Не бывает так, как печора и не насрано. Ну, в сучасном свете так. Ой, это жудость просто. У меня, я памятаю, у Беларусі, де я жив у домі, там був закуточок каля пад'їзду зроблений для того, каб можна було загарадзіць, ну, нейкі там прылады захоўваць. Але навошта ён агулам там менавіта закуточак зроблены, я не разумею. І гэта быў поўны трэш. Як людзі намагаліся пастаянна насраць ці нассаць у гэты кут. Бо там, ну, атрымліваецца з трох бакоў, цябе сцены абкружаюць,
І ўсё, і людзям ужо падаецца, што гэта нейкая грамадская бляха прыбіральня, дзе можна прысесці, прыстаць. Карцей. Гэта было жудасна. Пакуль там рашотку вітанку Вадзім, пакуль рашоткі гэтыя краты металічныя не паставілі з замком, вось, і камеры не павесілі, то проста быў гамон. Гэта ж так і ёсць, недзе бываеш у нейкай срацы свету. Вось, і ніколі не бывае, але будзе насрана, ну так. Во, гэта нашы сляды ўжо, правільна. Давай сюды скідай. Ну, ужо нават. Наколькі нам тут трэба на гэтую мапу? Не, вугаль мне патрэбны. Вугаль дакладна мне патрэбны, бо у нас тут на тым месцы, блин, а тут, слухайце, тут Ваўчыная гара. Так, гэта мы выйшлі адсюль. Нам трэба ісці ў правы бок. Колькі мы тут даўно не былі, нам трэба ўзяць. Ваўчыная гара, стоп. Не забыцца, што ў нас тут будзе скуру пакласці, пулмоўскую. Вось што я хачу зрабіць. Вось тут я яе скіну, каб яна сохла. Так, гэта... мы ўсё роўно будзем вяртацца праз гэтую лакацыю. Вось пытанне. Давайте ўсё ж такі я тут пакіну. Як-ніяк кілаграм. А нам зараз лезці ў гару. Лезці ў гару. Так, пані, що ви знаєте про людей, моє дитинство прийшло у колгоспну гуртожитку, як загадаю, що то вздрогну. Не, ну я у гуртожитку так само жив, але вже у свідомому зрості. У 17-23 годи. Так, усё. Ну, по ідеі, усё, мы падымемся. Мы падымемся по гэтым. Так, я ж правильно иду, чекайте. Нам трэба трапіць у Попельны каньён з Ваўчынай гары. Правильно? Правильно. Адпаведна. Адпаведна. Наколькі я разумею, мы ідзем наверх, направо. Туды выбачаюся направо. До самого конца мапы. Так, і так будзе пячорышча. Вось яшчэ одна пячора. Я забыўся про гэтую пячору. Там жа ж у нас база, наколькі я памятаю, была, мы там рабілі припасы нават нейкія з оленем. Пячору налево? Не. Адсюль мы ідзем направо, потым падымаемся вышэй на ўзровень, і там ужо у цебу атрымліваецца будзе звычайная пячора, дзе мы рабілі базу, а перад ёй ну, прыблізна там 200-300 метраў. Менавіта пераходная. Ліхтар спелеолога не было. Можа, трэба паблукаць, даследаваць дакладна гэтую пячору пераходную, то можа так і зробім, але пакуль не знайшоў. Так, чакай, тут дрэва ці... Не, тут не дрэва. Эй, холерный туман. Что, обморожение? Ошалеть, это я боты знял.
Кроша без ботов. Идиот. Так, чакай, у нас тут трос. І ён уніз ідзе, гэта не тое. Ай, бляха-муха, чакай. Чакай. Оу, гэта іншая частка. Боже, не туды паглядзеў, у чорны камень. Так, гэта трэба налево. У нас тут да халеры што ісці, пацараваць праз шмат што. Так, і тут у нас і мядзведь можа спаткаць нас, ваўкі. Пакуль мы дойдзем. Ой, каб цябе ліха. Налево у іншую пячору. Так. Па гэтай пасцежцы. Потым пераходзім сюды. Ой, трасца. Так, я не на той частку мапы глядзеў. Майкл, вітаначкі. Far Cry ўжо пройдзены? Не, мы ж па серда гуляем. Я ў пятніцу гуляў, бо, скажем так, эмацыйна быў высмажаны ў чацвер. Мне трэба было кагосьці забіць. У пятніцу. Басымі... Не, яна не басымі нагамі ў гаўно крочыла. Яна спачатку сказала «ай», а потым ужо я зняў гэтыя. Разумееш, боты. Фэй, каго я забіў? Мы Васа забілі ў пятніцу. Мы ж яму там ножа ўтракнулі ў грудь. Прынамсі, як на мяне так бяспечней, можна налева і на трос. Што? Не, сапраўды па пячоры будзе бяспечней. І карацейшая, дарэчы, таму што там жа ж трэба яшчэ падумаць пра ежу ў нас. Ужо палова калорый скарыстана. Што ты? Выражэнне. Яшчэ не прайшло. У нас раптам што у нас ёсць яшчэ рагоз. Каб не памерці з голаду. Олень. Дубка пухнатая. Так, недзе тут мусіць быць. Трус. Вось яна. Не, ну. Может, тут, падаецца, ўсё залуталі, правда ж? Мы нічога не пакінулі. Так, а што гэта я пра це ўжо іду? Да вон красці праз верхні праход на попельны каньён. Да бункера праз верхні праход. Там жа ж ад пячоры я ведаю, як прайсці, таму што там гайд быў. То бок уздоўж ракі нам трэба прайсці літаральна крышачку. Крышачку, недзе там злева павінна быць. Яшчэ мы павінны ўбачыць на правым баку ад сябе рухавік. Але калі б гэта было не туман, то напэўна побачылі б. Так, вось яшчэ. Сляды нашага перабывання тут. А во яна.
Вось наша пячорка. Дрэмер, вітанкі, дзякую за мою павагу. Учора быў цудоўны матч. Так, цудоўны матч, але ж фэй, курва. Наколькі бельгійцы састарэлі, праўда? Проста ашалець, якія ж яны ўсе старыя. Як яны медленно рухаюцца. Бляха, ўжо ноч. Дзе глядзець? Бясплатна ў інтэрнэце. Майкл, калі ты карыстаешся, напрыклад, VPN-ам, паспрабуй ужыць польскі айпішнік. І ёсць веб-сервіс... выдатна. Мы нешта маем. tvp.vod.pl. І, карацей, калі ты айпішнік маеш польскі, то яны даюць бясплатны доступ да сваіх тэлевізійных каналаў. І тут там ёсць TVP Sport. І глядзі бясплатна ўсе матчы. Яны круцяць. Так, мы отсюль сошли, правда? Так, мы зараз выйдзем з гэтай пячоры, там мусяць быць два ваўкі. Нам бы іх, слухайце, застрэліць і забраць сабе гэтае мяса. Было б няблага. Каб было што паесці. О, а уж патата, вітанашкі. Ты гішпанцы, як... Оркович, вітанкі. Во, VPN по Австралії. Реєструйся sbs.com.au і глядиш по-ангельськи. Во, яшчэ так сам бачиш. Так. Што у нас по вазе? Трэба будзе, мабыць, скінуць штосьці. 41 килограмм. Як мы тут? 16 штук. Ну, ніяк шмат. О, чакай, дык мы ж будем зараз тут недалёка ад пячоры гэтай. А, яна там унізе. А нам туды трэба, не? Я правильно памятаю? Нам же ж туды? Так. Сюды. Так, вось мы выходзім налево і... Ну так, лепш сюды. Вітанкі, вітанкі. Гляжу Бельгію пакуль 0-1. А яны там доўга будуць 0-1 мець. Так, дзякуй вялікі. Та было б за шо. Там нават усе гульню запіса можна глядзець. Доўгія хайлайты. Вось гэта прышпільна. У польскай іх немагчыма, калі толькі паўтор яны будуць рабіць. Так, добра, у нас туман сышоў. Гэта выдатна, я б сказаў нават. Некая погода нават усталёўваецца. Так. Пячора. Просто пячора. Просто ведаеце. Зато яна больш-менш цёплая. Гэта выдатна. Бачыце, мы тут пакідалі яшчэ рэчы.
Тут усё залуталі, я зараз тут яшчэ скіну. Вось гэта. Угу. Так, ну і вядома яшчэ вось галіначак. О, каб было. А нам туды. Так, што ж ты так мерзнеш? Гэта толькі, мабыць, у нас абмаражэнне гэтае сядзе, калі мы ў цёплае месца патрапім надоўга. Зараз. О, тросу нема. Ах ты халера, ну ты паглядзі. Яшчэ і трос трэба было зачапіць тут. Так, ну нічога. Адсюль таксама мусіць быць праход. Ніхто не стрыміць, але ўсе глядзяць. Ну так, на жаль, вось, ведаеце, рэстрым нельга зрабіць. Я пасядзеў вечара. Пазаўзеў бы разам з вамі. Падаецца, было б вельмі прышпільна. Так. Але правильно памятаю, то сюды. Так. Куропатки. Лукаку першым карананнем робяць. Не, я на гэта не зачапіў. Але ён стварыў сітуацыю, гэта праўда. Там будзе аўтагол. Пыш! Малеча расселася тут. Слухайце, можа ёсць сэнс у пячоры пасядзець? Сёння маецца на ўвазе, так? Так, мы выйшлі тут раз дрэва, туды-сюды. Чаму кажу пра пячору? Таму што адпачыць трэба будзе. Там жа ж тросы маюцца, наколькі я памятаю, не? Вось палявалі, пазабівалі крыху жывёлак. То і сё, вось там трос вісіць, і наколькі я памятаю, лепш узяць у рукі лук зараз. Бо часам сядзіць ваўчына тут у засадзе, у пастку робіць. Смакатулечка. Я, шчыра кажучы, чакаў лепшай гульні ад бельгійцаў. Мне сапраўды не спадабалася, што яны такія грувасткія, медленно ўсё рабілі, а ўвогуле іх цэнтральныя паўабаронцы, яны такія ўжо, недакладна у папасах сваіх. Дэ Брюйны там нешта зусім ніяк. Ну, карацей. Такое. Ставіцца, здаецца, паставіў сябе вышэй за клуб, але можа ён таго і варты. Можа. Ой, трэба было кошкі апрануць. Ну, але мусім залезці ўсё ж такі. Кошкі, яно такое умоўнае. Павінна хапіць нам цягавітасці. Ось так, шикоўна. Залезлі. Малайчынка, дзяўчынка. Зараз трэба штосьці толькі ўпаляваць. Тут у нас, наколькі я памятаю, некалькі аленяў. Вось тут каля гэтай гары.
Зараз пагляджу, што ў нас каля пячоры нашай робіцца базы. Таму што тут пераходная вось яна, падаецца, во. Каля гэтага дрэва. Вось яна. Нам туды. Але. Там паспаць трэба і паесці трэба, карацей, шмат што трэба. Выро, вітанкі, да цябе павітацца, як заўсёды працы, поўныя кішэні, правда? А я тут перад вакацыямі сваю працу параскідваў ужо. Ужо і выглядае, нібы да канца тыдня я буду шпацыраваць нармалёва, у сэнсе таго, вольна і спакойна. Так, бачыце, у нас кавалачкі ёсць. Знішчаная аленіна прыгатаваная. Так, што тут? Дровы. Давай сюды. Кінуць усё. Кінуць усё. Як там у нас вечар? Сюды. Саграцца, мабыць, не трэба, таму што у нас... Ну добра, хадзем, упалюем. Віламі раскідаў. А як інакш? Я ж п'ем. Ось ты, хадзі сюды. Ты, падаецца, самы смачны з усіх мясцовых. Так, вантроба не чапаем, хаця тут жа ж нема. Так, 35. Ну і давай на пачатку 4 кілаграми. Пачырванелі. Але ўсё мусіць быць добра, так. Сюды. Ну що, де тепла зона? О. Сюди, так. Скоро раз. Вантроби 2. Покуль что хопить. Ну что, треба распалиться. Так, сюди. Додаємо вуголем. Так, 2 кавалочки м'яса. Так, у сенсі. Як тобі не ближе до серця місці ці Роналда. Гэта супрацьстаянне ніколі не скончыцца. То лепше. Так. Давай сюди. Так, добре. Хадзім, абскубём яшчэ яго. Два нейкіх ёлупня. Курва троль.
Так, ну что у нас тут? 8 кіляў з паловаю, 30 хвілінак, выдатна. Ouch, patata, no comments. Сапраўды. I'm not sure I can carry much more. А што ще дадаць? Хіба што нічога. I can't feel my feet. Так, раз, два. Зараз посмажем. Гарбатку, мабуть, треба бахнуть гарячую, каб у нас все ж таки гэта замерзанне наше сышло нарэшце. I could eat anything right now. Хлоп, кілаграмчик. Хлоп, другі. Ай, дзівчына, ай, можа. Ай, разумніца, правда? 2 кіля. Кинула мясо, запхнула ў сябе. Я, дарэчы, на выходных ледзь упіхнуў сябе 300 грам. А гэта 2 кіля на здароўе, як кажуць. Так. Сюды. Давай тут скинем гэткае. Man, this pack is getting kind of heavy. Можа, дарэчы, і сырое тут пакласці, каб нам не парыцца. О, нарэшце. Абмаражэнне рызыкам злезла. Можна спакойна сабе гатаваць ежу. А з іншага боку мы ж можам паспаць. Просто легче, пакуль яно гатуецца. Дарэчы, я недзе 11-12 за месяц кіну. Віншую. Вельмі шляхетныя паказнікі. За месяц 12 кіляў. По 300 грамм на дзень. Так, сюды перапрацуем. 2 дзюркі на раменьчыку. Дык ты тебе колькі ўжо засталося дзён да гэтага, да вяселля? Атрымліваецца 10 дзён? Недзе так. Man, I am too tired to think straight. От ужо нагуляешся. Ну і на што мне гэты снег? Толькі не хапае мне гэтай, слухайце. Ой, як яна называецца, завіруха. Нам трэба вады напарыць в такім выпадку яшчэ. Глядзіце, што будзем рабіць. Нам трэба будзе паставіць ваду. Мы скарыстаем яшчэ вось адзін вугельчык. І каб было хаця б 4 літра. Разам будзе 7, нас тут 1. І калі будзе увесь дзень завіруха, то мяса нам хопіць, а вось вады нам не хопіць. Ось так. Імправізаваны халадзільнік на вуліцы у нас. Так, ну гэтае сырое мясо ўжо хай ляжыць.
Мы яго чапаць не будзем. Лягаем спаць. Яшчэ давай 2. 51. Так, ще годиночку поспали, добре. Угу. І апошня ось 1,5 годинки. Раз, два, і 3. Правда? Ось так. Поп'ємо. А зараз закинемося ось гэты ось кубочком. І лягаем спать, я так разумею, уже до раніцы. До речі, у нас нема гарбаты. О. Ось гэты. Гэта каб нам адпачувалася добра. Нібы на вуліцы ўсё ціха, так што спадзяюся на адсутнасць завірухі раніцаю. Так, усё узялі. Ложак узялі. Зараз ще мясиком закинемся. Так, по вугалю падаецца, я ўсё скідаў, правда? Раз, 3. Так, колькі мне тут пакінуць? Ну тут 3 застаецца, ну хай застаецца. Нехай будзе. Раптам мы тут будзем выжываць яшчэ. Так, ну надвор'е такое сабе. Ну, пайшлі. Холодно. Так, там на попельным каньёне трэба будзе знайсці цэнтральную пячору. Яна, наколькі я памятаю, агулам так адзіная. Падобная на добрае сховішча. Ужо ад яе я памятаю, ведаю, куды ісці. Дзе шукаць той бункер. Не густа тут по вугалю, до речі. Третій кавалочок тільки знайшли.
Так. Так. Далей. Дайце ўзгадаць, як дайсці да гэтай пячоры ў цэнтры. Бо мы зараз на доле знаходзімся, унізе. Так, падаецца, нам трэба праз гэтую частку мапы ісці, а не правую. Прямо было ось туди. Ты упэўнены? Потому что мне падаецца, у мяне заўсёды асноўны шлях быў там. Даўно гэта было. Мы, дарэчы, толькі зараз на гэтым выжыванні ўжо былі ў попелцы і хадзілі налево. Я памятаю, упершыню, калі я тут апынуўся, я палез туды наверх. Вось неяк я гэтую пячору праз верх знайшоў. Але мусяць быць іншыя, я так разумею, шляхі. Прама ўгору праз дрэва. Пячора злева будзе. Значит, ўсё ж такі адзіны шлях тут. Подымайся. Напруженная музыка у нас тут. Кажа, распалі вогнішча. Що, змерзла ўжо траціна? Тут фарба, таблетки для воды. Вельмі патрэбныя рэчы ў попелцы, асабліва фарба. Gotta warm up somehow. Вось нашае дрэва. Дарэчы, вось памятаю, што па гэтай шчыліне я шмат бадзяўся, яна вельмі зручная. Вось яно, нашае возера. Цэнтр мапы і недзе вось тут, літаральна, пад бокам ужо. Warming up a bit. Гэтая наша пячора... Бля, ну лось. Паскуднік. Давай, бежи отсюда. Так, там зайти сбоку можно. Да ёб твою мать, ну, снайпер хуев. Так. Ось наша пячора. Уезжа нават ее. Нататнік асторожнышка. Як же я стануся ад гэтых турыстаў? У іх там на матэрыку усе такія ныцікі. Калі я давяду іх до узвышанай раўніны, то адразу развітаюся і пайду да старой залатой шахты, якую паказаў мне бацька. А мог быць уже там тыдзень таму.
Так, добре. А яно застаецца тут. Нам тут толькі трэба перавесці дух, як кажуць. Вось. Кідаем усё. Вось так, шуком. Припасы паліва маюцца, маюцца. Вось, нават запалачкі нейкія ёсць. Так. А, збоку ты маеш ось праз гэтую адтуліну, як у нас любіць казаць, правда? Так, чакаем, пакуль мы сагрэемся. Ну што, пайшлі. Нейкі вецер падымаецца. Дык нам трэба ісці. На ўсялякі выпадак, бляха. Все аддаў, чакай. Не падабаецца мне гэтае надвор'е, курва. Каб яму трасца. Так, нам кудысьці сюды. І вось каля гэтай гары. Не-не-не, не туды. Ужо выедь гаўнюкі. Во, пад гэтым навесам. Зараз возьму толькі дроў сабе яшчэ крыху. Мы, калі што, і ў бункеры перазімуем, маецца на увазе, пераседзім на гэтую завіруху, але... Так, і сюды. Ось тут. Скок. А так. Галоўнае, каб нагавіцы не падраць на срацы, правда? Так, сюды, сюды, сюды. Потым трэба туды далёка наверх ісці. Ось наше дрэва. Холодно, холодно, разумею. Але і мы недалёка. Ты на месцы, вітаначкі. Шаноўны ты мой, як даўно цябе не было на страмах. Увесь у працы чалавек. Вітанкі палярнікам. Ну, а халера тут можа, дарэчы, і за палярным колам. Сапраўды гэтая дзяўчына бадзяецца на гэтай выспе вялікага мядзведзя. О, мне гэтая музыка заўсёды падабалася. А вось і бункер наш. Бачыце? It's so cold. I just want to lay down for a bit. Я быў слухаў, толькі не адсвечваў. Так, гэта мы знайшлі ўсе 9 бункераў. Сапраўды, як я і казаў, гэта быў апошні, які мы не адведалі ў гэтай гульні. І атрымалі за гэтае дасягненне. Так. Цэгла тырчыць, але яна не пэўная, на жаль. Та ты жартуеш. Металічныя паліцы. Так. Гэта апошні бункер, які мы адведалі, але гэта не той бункер, які нам трэба зараз.
Адпаведна. Адпаведна. Нам трэба зноў будаваць свой маршрут. Згасі. Значыцца, будзе ва ўцешнай даліне, кажаш. Ну... Пойдзем туды, значыць. Чаму не? Усё роўно ён на нашым шляху. Правільна ж, правільна. Значыцца, зараз будзем павяртацца. Калі толькі, вядома, скончыцца. Вось, завіруха гэтая наша. Ну і адпаведна. Так, пытанне. Пытанне, вось, як нам зараз уніз адсюль? Я бачу, вось там можна перайсці назад па дрэве. І вось тут спусціцца. Яно ж так спрацуе, правда ж? Можа толькі, слухайце, пайсці пагрэцца. Наколькі памятаю, так жа ж. Гэта будзе... Не, по таму самому дрэву і потым ужо па скале прапаўсці. Вось, бачыш, вось тут вось. Злева ад гэтага дрэва. Мы ж тут зачэпімся, правда? Вось, і вось сюды. Бачыш? Ці нельга так спусціцца? Туды налево і вось потым туды павярнуцца ў нашу пячору. Паспрабуем? Магчыма так, немагчыма? Все, злезли. Так. Зараз сагрэемся, чакай. Дойдзем до нашай пячоры, все будзе добра. Альпінізм у нашай крыві. Гравітації немає, так лоза казала. Сапраўды, так. Скачы як мага далей. Гравітації нема. Усё. Там мы зрабілі припасы невялічкія. Тут мы зараз павернемся на нашу сытную локацию, дзе у нас шмат мяса. Можна перачакаць. Вось, але па факце ідзем ва ўцешную даліну. Правераем той бункер. Ой, гэта ж зноўку будзе зараз ногі мокнуць. А не, гэта ў іншай пячары. Гэта ў той. Так, ну мы тут шлі. Чакай, мы шлі недзе там з правага боку будзе адгалінаванне тунелю. Трэба будзе пайсці налево. Вось гэта, мабыць, сюды.
каб сабраць увесь вугаль, які толькі маецца тут у гэтай пячоры. Так, дровы. А вугалю няма. О, знайшоў. Мой добры. Ажно 4 кавалачкі. Іх хіра сабе. 5. 6. Ашалець. Вось гэта мы зайшлі. Гэта мы з другога боку мусім падысці да гэтага трупа з ваўком. Правда? Так, вось там яна. Так, гэта не галоўная пячора, правда? З гэтай абадзянне мы ўжо ліхтар амаль што страцілі. Усё паліва маецца на ўвазе. Кажется, малійцы Польшу атакуюць праці эмігранцкага пасля украінцаў і беларусаў. Не, я не бачыў тут самалійцаў. З усёй павагай да іх. Сярэдзіна дня. Слухайце, дык мы пяройдзем, мабыць. А, не пяройдзем. Нам жа ж трэба па гэтых патросах бадзяцца. Хадзем у пячору тую. Вось, і мы... мабыць, паспім крыху. Так, бо у нас все ж таки трос... Один трос, один. Так, один. Нам хотя б, слухайте. Ну, 2 гадзінкі давайте ляжем, паспім. Спадзяюся толькі на тое, што будзе у нас добрае надвор'е. Гэта все хай тут сохне. Паколькі мы тут... Ой, а ці нам варта тут скідаць? Не варта. Нам трэба гэта ўсё дацягнуць да іншага месца. 39, ну, няблага. Так. Сюды 2 гадзінкі. Хобана. Нам трэба зараз гэты вугаль і ўсё астатняе зацягнуць у хату альпініста. Вось. Так, знікла, добра. І тут снег пайшоў. Два 16 у нас ужо не на святогалічны святогалічане за святымі індусамі за месца пад сонцем б'юцца. Сур'ёзна, у вас індусы панаехалі ў Галічыну? У Львов, правильно? Туды на заходні поўдзень. А з якой нагоды яны так да вас паляцелі натоўпам?
Івано-Франковськ, Львов, Ровне, Харків і Дніпро. Чекай. Мне падабаецца вельмі жарт Леры Мандзюк. У Ютубе завірусіўся, калі яна казала пра гэтае. Ну, выступала у Роўным горадзе со сваім стендапам, і там нешта залупілася з гледачом адным. І ён пакрыўдзіўся на яе, а яна кажа: хочаш я выбачуся перад табою? І ён такі: давай. Яна: ведаеш, што у гонар твайго Чэліса горад Роўны назвалі, бо ён такі вялікі і роўны. Што проста адразу горад узнік. Шкада, што Мандзюк нешта не выкладае нічога новага. Спадзяюся, у яе ўсё добра. А, гэта крацей, паколькі Харків, Дніпро, гэта увесь, уся поўнач Украіны, правда? Рэгачна асабіста, якщо вы дверць. А та чаму? Падзяліся. Дзе чытае лише YouTube чат? Чаму? А, не, прабач, Дрымер. Я пропустил папярэдняе паведамленне. Но у нас хотели завесці мігрантаў, так як мігранты стабільнейшы зараз, ніж чалавекі украінскія. Бусіфікуюць часто. А типу, як працоўны ресурс просто завезли, дазволілі працаваць. Жудасна. Так, тут мусіць быць недзе воўк, я памятаю. Ён часта сядзіць за рагом тут. А, бачыце? Ха-ха-ха! Курва, прачытаны? Бойся меня, паскуда, блохастая. Бо заб'ю. Та цішэй ты, божухна, псіхованая. Псіхічная, кажа Руді. Стендаперка з прозвішчам Мандзюк жартуе пра Чэлісы? Так, так. А яшчэ такі вобраз гэтай ракавой жанчыны на сцэне. Она такая ўся прываблівая. Ну, адпаведна, жарты ў яе часам такія, ну, не часам, а даволі часта менавіта сексуалізаваныя. Але вось бачыш, штосьці Вадзім там напісаў, што нешта кепскае пра яе ведае. Вось я чакаю, пакуль ён напіша. Так, я чую шэпт кацячы. Вы, мабыць, не пачулі, бо надта танюсенькі ён быў. У нас тут ёсць дзве праблемы. Гэта котка злева і мядзведь. Мядзведь, які часта бадзяецца каля сваёй пячоры, ён звычайна з правага боку падыходзіць. Так, дзяўчына, не пазяхай, канцэнтруйся. Зараз, Вадзім, чакай. Прачытаю. Шэрыя ваўкі, блядзі. Шэрыя ваўкі мне не патрэбныя. Асабіста вось тут. Трэба на кукішках пралезці, каб яны не пачалі выць на мяне. Ну, а калі ўжо зацісне мядзведь, то
Мабыць, прыйдзецца. Бачыце, 1, 2, 3 бачу пакуль што. Чатыры. Ну, яшчэ адзін мусіць быць дзе-небудзь. Бо іх, звычайна, тут яны ў 5, калі з'яўляюцца. Так. Вітанушкі, Паладзін. Так, сапраўды, дарэчы, вітанушкі. Ну і ЗБС ва Украіну, індусаў, Беларусь, Пакістан, Расію. Давайте Расію кітайцамі засвелім. Бо калі індусаў яшчэ з пакістанцамі можна высяліць, дык гэта вось не сыдуць ужо ніколі. Але так, галоўнае, каб афіцыйна, каб без гэтых шэрых выказванняў наконт таго, што яны там проста лес рубаюць, ці бульбу саджаюць, ці яшчэ што-небудзь робяць. Так, ладно. Такая малая. Зараз мы толькі упэўнимся, што мы не ідзем да мядзведзя ў пастку. Тут нібы ўжо ўсё. Ага, вось ён там. Добра. Так, гэта далёка адносна. Нам трэба сюды актыўненька. Давай, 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 давай. Дзяўчына, давай. Шевеліся. Тут ваўкі, тут мядзведь. Праскочылі. Мы ж праскочылі? Ты ж мяне не пачуў? Не пачуў. Шыкоўна. Так, у сярэднія векі блазні хавалі на краю цвінтарэў, бо гнілі прадажныя душонкі. Рабочай сіле без відносна да рэгіёнаў Украіны, але на захадзе більше, на сходзе менше і найменей за ўсё ў цэнтры. Гэта каб большая колькасць насельніцтва мясцовага украінцаў не хістала човен, праўда, атрымліваецца так. Такая задума. Так, ну тут зараз трэба ўніз ісці. Ой, слухайце, тут же яшчэ можа быць лось. Бо мы же можам гэты фулл-хаус сабе сабраць зараз драпежнікаў, бо ваўкі гэтыя зграйнае такое. Так, так, так. Усё, нібы чыста. Нібы чыста. Ідзем спакойна. Так, воўка бачу, але не зграйны, гэта чорны. А бок не страшна. А у каўчэгу. Так, што там уже за расізм пайшло? А, там же на камволі кабета нейка скардзілася, што Беларусі сракі не хочуць працаваць за $300. Досыць згодная, маўляў, яна топчык працуюць і не гладзяць. Гэта я... Кабета, сапраўды кабета у гарадзенскім значэннем. Проста прастытутка. Пра яе Кныровіч вельмі добра выказваўся ў сэнсе таго, што дзе б яна не была, дзе б яна не працавала, а пры гэтым прысю ім у яе сувязі менавіта ў топе дзяржавы. Вось, яна паўсюль проста такое лайнішча выдавала па выніках. Яна такая бязглузда ідыётына, што проста, бля, гішпанскі сорам, па-моему, падаецца, здох ад таго, што перагрэўся. Так, не той народзец, ну было такое, было. Так, у нас тут толькі адзін кавалачак мяса, слухайце. Так, пакуль закрыемся. Што па вадзе, што па... Галінкі нават ёсць, слухайце. Але ўсё роўна ўсё паскідаю. Калі ёсць, то будзе яшчэ. Тут у нас і палена ёсць. Боже, а дык мы тут можам сабе парыць і парыць. Так, і ў кішэню пакласці адное. Так, схавай ты лук гэты, божухна. Не можаш супакоіцца. 1,72. Так, а вось там злева гэта, я так мяркую, вада брудная. Возьму адсюль.
Фы. Якая жудасць, фы. Так, калі вайна закончыцца, я маю надзею, каб мой урад не прабаваў спрасціць візавы рэжым з РБ. Я вважаю лепш прымаць людзей з іншых краін, з якімі немає практично ніякого культурного бар'єру та мовного, аніж приймати пакистанців і досі у яких інших конфесіях культури і мовний бар'єр. Ну, відомо, дик усі гэта хочуть у сенсі того во всіх країнах. Так, давай. Бля, чекай, треба ісці. Ці у шахті паспаць, ці тут паспаць. У шахті, наколькі я пам'ятаю, не было ежы. А тут мы можем штосьці упаляваць сабе, правда ж? Нас тут, бачыце, аленіна? Там нас чакае што? Там нас чакае пячора. Не пячора, там нас чакае трос. Там нас чакае трос. А потым мы ставімся ў ламіну просто. Потым пячора, потым там да ежы ісці далёка. Як тут у нас? 1000 калорыяў. Альбо тут затрымацца, і гэта варта зрабіць, таму што ўсё ж такі у нас тут база, нам трэба падтрымліваць нейкі. Хаця б сырога мяса пакласці. А по факце трэба і насмажыць. Хочаш, не хочаш, але ж праміжак 14-22 беларусам трудно было патрапіць ва Ўкраіну і атрымаць абарону. Я цього дуже не разумею моменту з боку ўраду. А гэта дрымер мы ж разбіралі неяк на стрымах. Я дзяліўся сваімі думкамі на гэты конт. Я абсалютна ўпэўнены, што гэта проста не праз ваш урад, не праз вашу дзяржаву, а праз нашу менавіта, што яны малі вялікую колькасць кропак сумеснай працы, па-першае. То бок быў экспарт, імпарт і гэтак далей, якім, за кошт якога зараблялі. Мы зараз, калі возьмем 14 год, гэта ж, я так наколькі памятаю, Парашенко у вас быў, правда, не? А вось, там яшчэ ўсё гэта трывалася. І спадчынна яно перайшло да Зеленскага. Калі ў нас здарыўся 20 год, Зеленскі трымаўся гэтай маркі праз тое, што дамоўленасці ёсць, правда? Вось, не толькі бізнесовая, але і наконт рашкі. Таму што не кажы, але я ўпэўнены, што Лукашенко зліваў нейкую інфу. Ці пасля таго, як ён усё гэтае утрасаў з Масквою, альбо па сваёй волі, не ведаю. Ух, халера, ты паглядзі, 12 кіляў. Падмерзнем крыху, правда? 30 хвілін. 32. 40 хвіліны. Ну давай. Вып'ем гарбаткі бярозавай. Потым. Вось, але калі пачалася вайна, я памятаю гэтую рыторыку менавіта украінскую з таго, што інакш як здраднікам Лукашенко больш не называлі, правильно? Чакай, мы вось адтуль прыйшлі, не? Менавіта таму, што ён не зліў апошнюю інфу, калі будзе напад. У якую групоўку і гэтак далей. Больш падрабязную. А потым, паглядзі, колькі прайшло часу, пакуль Ціхановскую запрасілі. 4-5 гадоў. 4 гады. Вось, то бок, яны далі усім ведаць, што Лукашенко спісаны у якасці... У якасці, блядь, ваўчына тут сядзіць. Паглядзі на гэта. Чакайце, я зараз заб'ю ваўка. Дзе гэтае гаўно? Трус наверсе быў. Праз гэты рэльеф не бачны яго дасюль.
Ось так, добра. А скуль ты прыйшоў, ваўчына? Няблага было б яшчэ павярнуцца за гэтым, за трусам, каб скуру сабе забраць. Вось, вось. Ну, крацей, аголам я так разумею, спадзяюся, вы ўжо зразумелі думку. Пра што ідзе гаворка, менавіта праз гэта і былі гэтыя мовы. Так, Турчынаў, потым Парашенко, Зеленскі, пачаліся размовы па палітыку. Ой, цікай, бо табе будзе пізда, як кажуць там у гэтым мемасу. Так, усё, склалі. Нам бы крыху сагрэцца, так? Да і пасмажыцца было б яшчэ няблага. Ну, акурат мы тут да раніцы перазімуем, перажывем, сходзім за гэтым, за трусам. Бо ваўчыны тут заўсёды рэсаюцца, вось трусіная скура, яна, калі сухая, заўсёды прадаецца. Так, такі рабіла Чэхія, яка адкрыла ізі-міграцыю традву для ўкраінцаў перад 22-го, нават сайты з вакансіямі выкрывалі беспасярэдна під кантролем Раду Чэхіі. Наш Рыгорыч голуб міра? Ну так. Вядома. Хто ж сумнеецца, што ён проста птушка бязвуздая. Так, а як казаў Фрай, голубы гэта пацукі з крыламі. Гэтага ніхто не бачыў, Фрай. Так, усё, давайте мы тут хаваемся. Трэба скуру садраць. Так, скуру садралі, гэтае збіраем. Машнінскі, вітаначкі, як мы маемся? Добра маемся, выходныя прайшлі цудоўна, бадзёра. Учора папрацаваў шыкоўна, нават не уяўляеце. Я учора папрацаваў вельмі хуценька, вельмі якасна, і я такі быў задаволены, што ў мяне трошки больш за палову дня яшчэ была вольная, але, ну, як вы разумееце, стрым-то я не запускаў, я адпачуў проста, як гэта патрабуецца ад нармалёвага чалавека такой справе. Ось, таму учора я адпачуў нават болей, чым у гэтыя. Давай рукамі, гадзінку не. Ось так, паўгадзінкі. Болей за выходныя, звычайна. Што вось такія справы у нас, Машнінскі. Я там, дарэчы, уключаў стрым твой. Ось, то бок я не глядзеў цалкам, але чуў. Як табе готыка? Залятаем? Вытрацім запалачку. Пасмажым сабе зараз аленя. О, вые под бокам, курва. Чуеце? Ён у маёй кішэні гэтага труса чуе. Не вугаль. Карыстаемся палкамі. Так, раз, два, три. Трэба ўсю гэтую лухту паскідаць. Я маю на ўвазе лушч. Сюды. Что там, яйки промерзли? Ты что ты выешь? Сюды давай. Можна, до речі, па гадзінцы і спаць, каб не смажыць тут, ведаеце, гэтыя кавалачкі мяса. То бок прызрабілі. Давай вось так зробім. Оп. Яна, правда, сапсуецца крыху. Паўгадзінкі.
Гэта мы сюды цябе. Я кажу сюды. Ось так. Хлоп. Гадзінку. Так. Ваўчыцца хоча. Но не ведаю. Падаецца, ён з задавальненнем бы свае зубы ў мяне ўтыркнуў. У ляху. Вось гэтай ваўчыцы нашай. Пап'ем. Вы. Так, а ведаеце, што? У мяне ж там быў кубачак, правда ж? Кубачак, во. Зараз мы адхіляемся, пакуль будзем так па гадзінцы спаць. Так. Залятае аж пауза на некалькі дзён, бо нешта па 7 гадзін гуляюць у матч. Хлер сабе. Скуль у цябе столькі вольнага часу, Машнінскі? Палку я кажу. Pack is getting kind of heavy. Ну, бяры, ну, дзеўчына. Шалець просто, паглядзі ты. Яшчэ не паўсюль яна можа браць гэтыя палкі, ну. Оп. Так, дед, ты сейчас рекламу накрутив. У ФТБ стриме реклама на полхвилины запускается. Не мусить. Мусить на по 30 секунд. Так заўсёды было. Нічога не мяняў. Да гультай грузинский, что с тебя взять? Вася, что? Так, выдат. Апошні раз. Толькі што больше хвіліны. Добра, я пагляжу ў наладах, што там у нас па гэтай рэкляме стаіць. Так, ваду. Ну, акурат две гэтыя. 1.11, 28. З'едаем кавалачак мяса. З'едаем другим. Все гэта запіваем вадзіцаю. Дорага каштуе гэтая гульня. Ты пра лонгдар, калі кажа, што лонгдар каштуе нядорага. Падаецца, 80 златовак яна каштавала. Вось. Але я яе браў, памятаю, у ЕГС бясплатна. Такое таксама было, так. Давай лягаем на 5 гадзінак. Вельмі часта зніжка 80-90. Так. 1-2 даляра. Таксама. А калі гэта калі пра лондар? Калі ты пра готыку, дык зараз яна падаецца дорага, што бы я глядзеў. Не могу сказаць, што проста яна мяне зачаравала, калі я паглядзеў, але цікавая тым, каб яна проста ў бібліятэцы стаяла, ведаеш. Усё, так, як пачуваемся? Выдатна. Вецер моцны, кажуць. Так, мы можам ісці, я спадзяюся. Мы раптам што, то мусім дайсці да троса, а там уже будзе і астатняе. Ну, мне падаецца, мы добра нарыхтавалі тут сабе прыпасаў. О, ўжо далёкавыя, добра. Адзінае, што я б хацеў ўсё ж такі ўзяць лук у рукі. Бо ў нас тут будзе два ваўкі зараз з правага боку. Мусіць быць. Наўрад ці яны кудысьці падзеліся.
Так, ніхто нас питати не буде. Індуси градуть серед емігрантських ініціатив. Найбільш адекватна група, на думку соціологів. У Берлін вже відкрили центральний індуїстський храм. Гэта ўсё гучыць, як гэта, ведаеце, навуковая фантазія. Пакуль доказаў не бачу. Дарэчы, тут у Польшчы ёсць нейкая дыяспара невялічкая, ну, я кажу за Беласток. То бок, ёсць два індыйскіх рэстарацыі, дзве. Але ні ў воднай з іх я не бачыў, каб сядзелі людзі. Feel my hands. То бок, яны тыпу існуюць, але ж за кошт чаго яны існуюць, я не ведаю. Можа, яны на вываз працуюць у асноўным, тыпу дастаўка ежы. Але як я не, побач з імі не прайду, людзей там нема, там пустое памяшканне. Oh, so Усе бяруць на вынас, ну так, вельмі падобна на тое. Так, а што гэта рагочуць усе? Як толькі беларус перасякае мяжу, ён стае законапаслухмяным чалавекам, выдаляе ўсе гэтыя вашыя торренты, пірацкія гульні, по нават вінду купляе. Слухай, паладзе, не, вінду я так і не набыў. У мяне быў такі намер, але я так і не набыў. Недзе тут. Соткаў зараз выскачыць дзе-небудзь за пагорка і накінецца на мою сраку. Тут, мабыць, ужо не будзе. Усё, і хадзем да троса. Так, беларустоцкая шаурма ад індусаў. Яны, дарэчы, не робяць шаурму. Тут у Беластоку я бачу пакуль што толькі самі гэтыя беластоцкія кухары робяць. Нават туркаў... А, не, турэцкую бачу, так. Турэцкая маецца на Ліповай вуліцы. Вось. Такая неблагая, слухай, яна і выглядае вельмі добра, і людзі там заўсёды маюцца. Але зноўку, я як не фанат гэты, не аматар шаурмы, то і не каштаваў я ні ў аднаго разу там. Ввогуле, мяне сын пераканаў паспрабаваць шаурму, калі мы пераехалі ў сваю ўжо кватэру, тут ён побач ёсць. Але там паляк рабіў і куруе такое лайно просто, фу, блядь, мерзотце. Я просто ў хаце, мы неяк не вячэру гатавалі, а абед гатавалі. Я просто ў хаце, набыўшы лаваш, зрабіў, і было значна смачней. Накідаў усё, што было ось з гэтай гародніны, з мяса. Вось, і сапраўды было значна смачней, ніж мы купілі у шаверме гэтай. Гэта у нас набліжаецца абед, я так разумею, што мы за ежу пачалі. Так, не дазваляе платформе Crazy зарабляць, YouTube залаецца на адблок, вось толькі не ведаеце, блокуе доступ, калі не адключаць. Я не ведаю, я адблокам уже даўно не карыстаюся. Уцешная даліна. Зараз будзем грэцца. Так, княж чытае навіны і настрой адраз добры. У Расіі пачалі абмяркоўваць продаж бензіну дзеля па ўсёй... Абмяжоўваць, так, было. Гэта, падаецца, 2 дні таму пачалося ў іх. Памяжальніцтвы газы па ўсёй Расіі. Я перайшоў на мабілу, на мазілку, каб адблок далі юзаць. Так як Chrome пачаў абмяжваць дадатак адблоку. Полезли вниз. Жох. Так, я чую, што мы дасюль яшчэ ў кошках, правда?
Трэба будзе паглядзець больш уважліва. Зараз бахнем гарбаткі яшчэ. Можа ляжам паспаць, а можа і не. Слухай, тут жа ж не мусіць быць, правда, гэтага цэглы? Мне падаецца, гэта не той. На усяляк выпадак прабягу. Все, так. Сюды возьмем, бахнем зараз гарбаты і адпачнем крыху. Так. Пачакай. Оп. Побегли далей. Так, это схавай. Полетели. Трэба до бункера добегчы нам. Нешта, правда, тут у нас на дворе зусім такое неприязное. Можна паглядзець, не ўсё добра. То я падумаў, кошкі на нагах у нас замест гэтай падкладкі. Трэба будзе задацца пытаннем, каб адрамантаваць іх на 100%, ну блізка да 100%, каб было цёпла. Ну не, ну... Та якой халеры? Яшчэ і ў твар. Так, зноўку пераахалоджанне. Так, вось нам сюды, вось там ляжыць наш самалёт. Ну, ў сэнсе наш. Медвежьих авиалиний, давайте так сказать. Не лається на адблоку Mozilla, але є очікування, коли запустити ролик, так воно вирізає рекламу, але час реклами ти очікуєш на секунду 3-4. А штось такое пам'ятне апошнє гэтыя дні, калі я карыстаўся адблокам. Што ўсё роўна... Я памятаю, што яго пачалося глюкі не толькі, што ён паказвае 3-4 секунды, літаральна нават 1 секунду. Толькі паказваў і потым скіпаў яе. А ён там нешта рабіў такое, што відэа проста пераставала ісці, прайгравацца. Просто чорний екран у мене був. Давай, печора. Так, тут у нас ежи нема, правда ж? Так, ежи нема.
кидаюся. Ну што, хадзем. Завіруха не пачалася, таму хадзем, пашукаем гэты бункер. Мы што, ім былі ўжо аднойчы? Нічога не знайшлі. Так, давай, оп. Так, я летась поставил спонсор блок на ютубе, цалком задоволений. Так, я таки не веду. Дякую Богу, тут нечто видать навіть. Ля, сапраўды, Вадим, ты правы, маеш рацыю. Добра. Усё, значыцца, калі карыстацца тваёй логікаю, то гэта другі ў нас, а атрымліваецца трэці, гэта будзе акурат такі ў попельным каньёне, правда? Чакаем, пакуль у нас тут усё адновіцца і хадзім. Вяртаемся на нашу гэтую прыбярэжную шашу. О! І вецер скончыўся вельмі ўдала. Так, значыць, трэба нам зараз праз гэс, правда, на загадкавае возера, каб на шашу патрапіць. Ці... не. Чакай, што гэта? Ва ўцешнай даліне мы ж можам прайсці туды, у шахту. Так, мы праз шахту пойдзем. Шыкоўна. Мне падабаецца гэтая думка. Пойдзем. Пойдем праз шахту. Так, пытанне толькі ў тым, ці нам варта ісці у... Так, по ежы. У ежы у нас там пашмат. Давайте паспрабуем зайсці адным махам. Адсюль такі марш-бросок зрабіць і адразу патрапіць на прыбярэжную шашу. Бля, два ваўкі. Давай, дзе ты? Ён нас згубіў ці не? Не, не згубіў. Гаўно, бляха, пад самым носам пачынае стрэфіцца ён. Ходзім. Так, я гэта лутаў, я спадзяюся. Так, лутаў. Давай, гаўно. Там ён, бляха, забаяўся, тут і не баіцца ўжо. Гаўно ваўчынае. Так,
Все, ходім. А уфуча завалив, ну. Не, ну ти бачиш, як на собі поводять. Дякую Богу, што тут у нас на гэтым грабеньчыку скітера няма гэтых шэрых ваўкоў. Яны б тут мне добра так далі прасрацца. Нешта бялее. Ой-ой-ой, нешта бялее. Не кажы толькі, што зараз пачнецца. Дякую за кидай гранату, незнарок. Так, ну, блин. Гэта не вельмі добра, што да надвор'я псуецца. Gotta warm up somehow. Так, давай сюди. Просто у вока. Goddamn freezing. У нас уже 7 стрел засталося, нам треба буде зайнятися виробництвом стрел. Так. Холера ясная, бляха. Каб не гэты холод, не гэты ветер, мы б дайшлі спакойна сабе, але ж зараз мы ўжо і так губляем шмат хп. Пункт нязгоды. Я не згодны, мне калі ласачка іншае надвор'е дайце. Да рэчы, Соніка даўно не было. У нас не было нават магчымасці распаліць вогнішча з дапамогай лінзы. Толькі запалкамі карыстаемся апошнім часам. Вожышак, вітаначкі усім у гэтым чаціку. Што ты там, бляха, тварам па клавіатуры лазіш? Вырашыў неяк вызначыцца капсамі. Так, усё, давай. Схамяніся, ветер. Дай пажыць крыху. Я лозю. Так, гэтае месца мае пасрэднае відношанне да завдань тарговца на астатнім этапе. Пыскай. Хто зразумеў, той зразумеў. А вось і Соніка. Як замаўлялі. Так, толькі што ветер не ўпэўнены дазволіць нам ён у твар, праўда ж? Так, гэта ў нас пячора мядзвежая. Трэба тут акуратна некасці. Давай паспрабуем вось тут распаліцца.
А у нас хмарно, і у нас вожачок. У нас абяцалі 18, а зараз 12. І крацей і дождж, вецер магу моцны вельмі. Ось таму такое гаўно. Не-не-не, вугаль я не чапаю. Давай бляшанку сюды. Сюды поставим воду. Пол-литрики. А сюда мы закинем березку. Да ёб твою мать. Ух, вы чуеце гэтае? Вы чуеце, як яно ціха зараз? Сказаў я, но адразу пачало шумець. Так, добра. Можа будзе шанец прайсці праз пячору тую спаходню ў руцэ, а не з дапамогай ліхтара нашага. Так, я так разумею, все ж таки медведь тут не рэзнуўся, таму можна ісці спакойна больш-менш. Так, Фэй, я не читаю только YouTube. Я не читаю только YouTube, але у мяне абмежаваная колькасць вачэй і галоў. Разумееш, у меня одна голова. Так, абвастрэнне 2007 у вожака. Кажуць, я гэта прачытаў, Фэй, дарэчы. Так што ты не маеш рацыі. Не-не-не-не-не. Ці як там кажуць звычайна, no-no-no. Так, а што гэта такое? 13-12 гледачоў. Зноў Куралев не стрэміць. На Твічы я маю на ўвазе. Так, старая паходня наша ляжыць. Ён же на вакацыях. Та ты глядзі, у мяне ўвесь трафік ранішні. Вось яно што адбываецца. Ну і што ты тут забыўся, божа? Гаўняшка шэрая. Так, я не памятаю, не сюды, там трэба прайсці ўперад яшчэ. Учора на агул не было ніводнага струменя ў дзень. Та ты шо, божах, на што ж вы рабілі-то увесь дзень? Усю раніцу, пакуль Рудзі, напэўна, мабыць, не пачаў стрыміць. А Рудзі учора стрыміў, нешта я не памятаю, не было. Бо я ў абед недзе падрубіўся. І хто стрыміў незнарок? Падаецца, я незнарок глядзеў. Так, ён там бегаў з гэтымі бляха факторыю, ці як ён там завецца гэтая гульня. Гарнага стрыму. Дзякуй, дзякуй, Вадзім велічэзны. Табе таксама добрага дня. Ажно ламаць пачало, вымушаны быў працаваць. Сапраўды. Трэба будзе звязацца з працадаўцамі ўсіх беларускамоўных беларусаў і паведаміць ім, што слухайце, у вас ёсць два варыянты. Першае, гледачы мне данаціць, другое, вы мне данаціце, і вашы гледачы тады будуць працаваць замест таго, каб мяне глядзець. Як табе ў бізнес-план? Ой, ухваляеш? Так, слухайце, а гэтая у нас дарога? Не туды. Гэта у нас дарога не на шахту. Шантаж ухваляю. Усё заради
гэтага падвышэння эфектыўнасці працы. Вось ён шлях да шахты наш. Да, ішлі. Так, ну мы мусім дабегчы да нашай пячоры, пакуль у нас зноўку пачнецца пераахалоджанне. Яшчэ адзін шэр паўзе. Оп. Правильно, бяжы адсюль. Няма чаго тут рабіць табе. Так, заўтра у нас серада. Заўтра у нас будзе Far Cry, і вельмі слушна, што ён у нас будзе. А на чацвер я, слухайце, яшчэ падумаю. Ці варта будзе Long Dark, таму што ў мяне ёсць, дакладней казаць, учора з'явілася ідэя пастрыміць яшчэ адну гульню. Вось толькі адзінае, што мяне спыняе дакладна, гэта тое, што ў нас будзе вакацыя на наступным тыдні. І мы тыдзень не будзем бачыцца. Бок убачымся ўжо лепш у ліпні. І пачынаць новую гульню заўтра, паслязаўтра. Такое. Падумаем яшчэ, што рабіць і як рабіць. Так, а тым часам паўзем. Як у нас там з часам? Амаль вечар. Не, ну было б выдатна паспець закінуць гэты, як яго, ні яшчык, ні скрыню. Тое, што мы там падабралі. Там нібы валіза была нейкая, правда? Вось, і ўначы разлічыцца з нашым гандляром. Каб не спаць, лягаць і потым ужо гэтым займацца. Буду спадзявацца, што так у нас і атрымаецца ўсё гэта. Галоўнае толькі сагрэцца. Дарэчы, каменьчыкі падабраць. Яны ўсе нам патрэбныя. Давай поп'ем. Пакінем месца на гарбату. Закінутая шахта пыльныя пагоркі. Аднавіліся. Ля, колькі у нас тут усяго. Та не ныты. Гэта мы зараз панясем усё на нашу базу.
Так, дарэчы, няшмат засталося. 3 паходні, то бок гэта 3. Абавязкова трэба будзе распаліць вогнішча, набраць сабе яшчэ. Так, а у нас жа ж ёсць... Во. Мы зараз зробім наступнае. Мы акурат адсюль, калі сыдзем вонкі, мы пойдзем адразу ў скрыню, пакінем нашу замову ад гандляра, і ў гэтую ноч у нас абавязкова будзе паўночнае ззянне. Вось. І мы сабе возьмем тады той падарунак, які нам зробіць уночы, і іншыя замовы. Во. План геніяльны. Дзе паскуда збегла, якая тут швэндалася. Валацуга. Паляцелі з гары. Дзед, раскажы казку. Якую казку тобі распавесці ўжо? Ты мяне крыху пужаеш, вож. Як ты... Як я настраў калыску. Ай-яй-яй-яй-яй. І гэта мне кажа дарослы чалавек. На? Ты сур'ёзна зараз? Нешта вецер нейкі падняўся. Ты мне лепш распавядзі, як там у цябе пераклады ідуць. Вара, калі з'явіцца новая серыя? Апошняя была вельмі сакавітая. Так, пра Барбара не ведаю. Як гэта нічога? Абсалютна нічога? Такое магчыма? Так, гэта у нас другая выспа, мне туды трэба. Вось туды, на тую выспу. Коціка вось другую серыю выклаў, учора збіраю грошы на наступную. Гэта добра. Вожак, ведаеш што? Трэба, мабыць, на твой бок падвысіць гэты збор. Я не памятаю, колькі там ляціць у твой бок зараз, але трэба падняць, бо нешта мне карціць. Я вось спрабаваў пералік зрабіць адну арганізацыю ва Ўкраіну і не атрымалася, таму што блочыць банк украінскі, такія пераводы. Я падумаў, ну, калі ўжо ёсць вольныя грошы, то, мабыць, трэба кудысьці на гэта, на слушныя рэчы. Дык вось пераклад, мне падаецца, ўсё такое, гэта вельмі слушным. Шкада, што вы не займаецеся гэтымі гульнямі. Ох, я б тады ўжо не шкадаваў бы ані грошыка. Я легенда са Смітам выйдзе. Ах, ты ж ёб твою, а я не доечы паглядзеў. Курва, літаральна тыдзень таму паглядзеў. Просто так нешта я засумаваў. Сядзеў увечары, не было што рабіць, і мы з жонкаю такія, давай паглядзім.
Я таки, ну класна. І зайшло ж. А каб на мове было, смакота. Файны фільм. Во, яшчэ, слухай, мне падабаецца з гэтага жанру, гэта Вайна Z, падаецца, так і называецца, правда? Z-War на ангельскай, з Брэдам Пітам яна была. Вось, яна мне таксама падабаецца. Хвайны фільм. Цікаво гучыць. Квартух, хвайны. Усё гэтае. Нешта есть такое, не памятаю ўжо так. Я ўсё думаў, што яны нарэшце зробяць другую частку, але ж бачыш, знялі адную і ўсё, і забылі. Не здымаюць, бо ён таксама скончыўся, як і Я легенда. Вось, з Уиллом Смітом. Канцоўка нібы пацверджвае, што мусіць быць працяг. Хвухвайка, так. Хвухвайка. Прышпільна, карацей, гэта. Константина другую частку і Хэнкака. Ну, Хэнкака я не так уже чакаю, шчыра кажучы, тому што... Ну, такое. Так, я подбегчы хачу, каб распаліць вогнішча. Спадзяюся, што акурат такі нам хопіць. Так. Come on, little fire. Ну, вядома, ты распаліш усё, дзяўчына. Ну, што, інакш бывае. Вось так. Зараз сапсуецца надвор'е, If I can drop any. і нам трэба бегчы. У сваё сховішча. Не, недзе там вы, чуеце? Так, ну гаўно. Одно лано дастанецца. Во! Тое, што трэба. Адзін. Так, а супер Уму Турман не хочаш убачыць? Ума Турман гэта Труман. Чакай, гэта ты пра забіць білы, мабыць, маеш штось на ўвазе. По Pulp Fiction, наколькі я памятаю, перакладзена на беларускую ўжо. А вось забіць білы я не памятаю. Набыў сабе на верасень гульню Blood of Dawnwalker. І як табе, што там цікавага? Мусіць быць цікава. Я пра такую нават не чуў. А ў Хэнкаку не Ума? Не, не Ума. Там Шарліз Терон, падаецца, была. Як ён? Бляха, ты нагадаў мне, а ў мяне адразу сцэна, як ён ёй бітаю па галаве заехаў. Просто ёбнуты. Все. Я проверял ее, памятаете? The Blood of Dawnwalker гэта ж пра кравасісю ад стваральнікаў Ведзьмара. Павінна быць годнае нешта. Валера, я не чуў нічога такога. Падзем да хат. Будзем адпачываць. Сёння у нас будзе паўночнае ззянне. Кравасісі гэта нешта з іншага жанру. Кравацыцы гэта іншы жанр. А кравасіся гэта як належыць. Все туды і адтуль. Так, медведзя не мусіць быць, правда? Бо мы ж забілі яго надоечы. Ён у нас тут багуляўся. Пойдем паціху, трэба будзе яшчэ ўначы соль узяць. Вось што.
И хочу быть вампиром, жить вечно и дрыншить людей на волков. Доглядел Галяка. Так, а сябрами глядзеў вайну міраў Z у кінотэатры, рагаталі на ўвесь, калі паказалі момант з узлятаючым беларускім самалётам у Ізраілі. Ну, ёсць такое крыху. Ось там ходзіць, паскуда, я бачу. Далёка, правда, ён адсюль. То мусіць не пачуць нас. Так, а гэта алень мусіць быць. То бок бяспечны шлях. Man, I could eat him. Чакай, а там з гэтага боку ваўкі не рэснуліся? Не бачна пакуль што. Медведзя ты забіў яшчэ ў 5-м Far Cry. Ох, мы медведзяў паўсюль душым, паладзін. Мяне зялёныя павінны ўнесці нейкія чорныя спісы. Медвежыя. Потому што мы тут іх душым паўсюль. Far Cry душым паўсюль. Медведев опнул. Новый диагноз. Так, мы дотягнем до базы, каб мясо поесть, а не рагоз. Ну, мяркую, спадзяюся, что так. Дарэчы, у нас под базой павінныя там ваўкі адрадзіцца ўжо былі, 5 дзён прайшло. То мусяць быць на месцы. Так, а нам тым часам трэба паесці, папіць. Добренько так. Скласці рэчы кудысьці у адзін бок, каб потым не забыцца раніцу іх узяць. Вось, і забраць падароначкі ад нашага сябра на чоўні тым з ветразем і соль. Хаця б пакуначак заперці да хат. А вось і наша хатка. Не, олень. Значыцца, ваўкоў няма. Олень бадзяецца, ваўкоў няма. Ну, бадзяйцеся, бадзяйцеся. Я не супраць. Так. Ну, мы прыйшлі. Так, мы зробім, рыбу пакінем на потым. Прыгатаваная. Сюды. Наеліся, напіліся, выдатна. Давай лягаць спаць. Трэба было, дарэчы, узяць гэты паходню. Much more. Так, тым часам давай сюды вось скінем усё смецце, якое у нас у кішэнях маецца. Трэба заняцца вырабам. І я забыў, блядь. Мы прайшлі паўз тую пячору, дзе я пакінуў. Курва. Скуру і бярозку. Ось так ось. Пакіну толькі адну паходню, так. Тут атысці ў бок. Гэта сюды, кацялок сюды. Гэта таксама скідаем. Тут у нас трэба скінуць сюды, вось гэта ўсё. I'm gonna need to rest soon. Так. Тут скоро у нас. Давай паглядзім. Па-першае, медыцына. Не шмат. А вопратцы нічога не скідаем. Трэба гэта з'есці будзе потым. Вера, давай. Сюды. Каменчики, каменчики, каменчики. І будуть лук. Сюди. Стрели аж на кілограм. Ну, давай так.
Сюды і гэты. Оп. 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 26. Ну, мусім прынесці ўсё. Так, лягаем спаць на гадзін і 4. Пакуль што. Пойдем размаўляць з нашым сябрам. Can't say I missed you. Так, Got it. On my way. усё, хай ён недзе забірае, а мы хадзем бахнем вадзіцы і ідзем забяром падарунашкі свае. Так, драпежнікаў на гарызонце няма, і добра. Галоўнае, каб зараз не было так, як у мінулы раз, бо тады ваўкі даравалі, што я прайшоў паўз іх падчас паўночнага зяння, а яны мяне забаяліся. Але іх не бачу. Каб яны былі... Трэба было паглядзець, дарэчы, з правага боку, упэўніцца, што іх няма. Тан-тан-тан-тан-тан. Так, у нас, дарэчы, яшчэ, наколькі я памятаю, у гандляра мусіць быць апошні рэцэпт. Нам яго трэба будзе забраць. А гэта азначае, што прыйдзецца зноўку лавіць рыбу дзеля таго, каб было паліва на ліхтар. Вось, таму што ісці ў чорны камень за палівам не пайду, калі коротка. Ну, трэба будзе яшчэ нарабіць вуд, леску, кручкоў. Бо лавіць будзем хутчэй за ўсё ўручную. Ну, вядома, жерліць таксама будзе, але асноўна трэба прапамповаць гэтую навычку ўручную, ловячы рыбу. А бляха, учапіся. Ох, мог бы пакатаць на сваім чаўні, не? Куды-небудзь там завесці, паказаць яшчосьці мясціны новыя. Ці ўвогуле на матэрык новыя. Ух, ты паглядзі, падгон якія, 3 наканечнікі. My fingers. І ўсё, вяртаемся. 3 наканечнікі, то бок ён папрасіў нас схадзіць у іншую абсалютна частку выспы, знайсці гэты ябаны бункер. This pack is getting kind of heavy. Вось, на што мы страцілі прыблізна тыдзень жыцця гульнявога. А ён пры гэтым нам проста падараваў 3 наканечнікі, якія мы маглі б зрабіць самі прыблізна за 1 сотню. Ашалець. Логіка. Ты дзе? Пакатаць на чаўне, калі вы разумееце, пра што я. Ай-яй-яй-яй, вашы гэтыя намёкі. І сексуалізаваныя фантазіі. Пакіньце для сябе і для сваёй жонцы. Ці хто там у цябе, паладзін?
Фэй, вибачаюся, яшчэ дзяўчына, правда? Ці ты яе жонкай называеш? Фэй, як ты яе называеш ужо? Якія фантазіі, гэта амаль адкрытая прапанова. Амаль адкрытая. Бачыш? Нават ты не ўбачым у гэтым адкрытай прапановы, так што не трэба мне тут. Звычайна так, гэй ты. Хадзі сюды, пачухаю. Так, 2 мяхі солі цягнем. Зараз возьму наступную замову. Усё ж таки я возьму рэцэпт апошні. Ён мусіць быць ужо ў яго. Там паглядзім, можа яшчэ нейкі шведар ёсць, ці штосьці такое прыдатнае, бо мы, наколькі я памятаю, тэрмас у яго ўзялі ўжо. Праўда ж? Такі не бралі б тэрмас. А можа і не бралі, слухайце. У яго ж раптам хто не ведаў, тэрмас ёсць. Вось такі выбітны з кіном, з усімі лакацыямі, такімі налепкамі, крацей прышпільны. Мы ж звычайна карысталіся тэрмасам з выяваю труса. Вось, а там такі ачмурэнчык, мужчынскі, я б сказаў. Бо трусікі гэта для жанчынак. А мы ж мужыкі, нам трэба вось такое штосьці, налепачкі. Машынкі, гвоздзікі, усё гэтае нашае. Трэск. Шаноўныя, мне 190 шанувальнікаў, фаловераў на твічы, так што вось так. Як гэта завецца, круглая нейкая лічба. Прыемненька, так што вам велічэзны дзякуй усім. Што ты там? А, гэта алень, добра. Калі алень, то добра, нічога страшнага. Так, заскочылі. Wonder if I can drop any of this gear. Зянне скончылася? Ашалець. Бля. А як так? Ой, гэтыя глюкі, бляха, гульнявы. Ёп твою мать. Гэта ж колькі чакаць цяпер, каб паразмаўляць зноўку з гэтым дзедам на чаўне. Ашалець, каб хто ведаў, ну. Ой, ну так не цікава, ну. Все, лягаем спаць на 7 гадзін да самай раніцы. Я так не гуляю. Навошта гэтак рабіць? Тьфу ты, ёб твою налево. Вось дзе зараз браць гэта ззянне, каб размаўляць з гандляром на тое, якія наступныя нашы задачы будуць. Так, агулам. Ды мы можам кінуць гэтую бярозку? Можам. Колькі ты? 60, а ты? 69. Давай тебе возьмем. Блин. Вот это засранство.
Я не чакаў, што мяне так паднасруць. Нам, па сутнасці, што трэба? Можна зрабіць, бачыце, ажно стрэлы ў нас паканчаліся, то можна зрабіць сабе стрэлы. Гэта вядома. Так. Спадзяючыся на тое, што ў нас будзе, бляха, паўночнае ззянне ўначы. Альбо трэба прыдумляць штосьці іншае. Але ўначы трэба хавацца пастаянна будзе па хатах. На той выпадак, калі раптам будзе ззянне і паразмаўляць з гандляром. Ну, карацей, бляха, гэтую загадку гульня падкінула такую сабе. Так, усё. Кіптюр. Можна, дарэчы, прагуляцца, забраць акумулятор. Ён у нас тут адзін, а там яшчэ адзін ёсць. Ой, там соль, напэўна, нарасла ўжо. Мне гэта ўсё падабаецца, ідэя. Мы пойдзем туды, возьмем акумулятор. 8 стрэл, і тут 6 яшчэ маюцца. Ой, халера. І гэтыя 4 у нас. А, там засталіся другія. Сюды давай. Вось гэта мне трэба. І гэта аддавай усё. Так, гэта хай тут ляжыць. Так, колькі у нас ёсць стрэл агулам працоўных? 8. Не шмат. 8 мне не трэба, але 8, 11. Ну, давайте хаця б адную. Давайте хаця б адную, зробім сабе 3 стрэлы. Дрэўка. Так. Вось. І, адпаведна, дзе мае пер'е? Вырабляем блакітнымі інструментамі 3 стрэлы. 3,35. Правильно? Правильно. Вось. І гэта будзе сярэдзіна дня. Нават трохі болей. Так, усё іншае давай скідай. Пер'е забірай. Так, я чую, там у нас завіруха. Давай і наконечники. Та ты шо? Ты наконечники не хочешь забирать. Пусть гэта дзіўна. А ну, вантробы. Вантробы. Так, гэта давай заберем, каб тут засталіся толькі вырабы у нас. Па... Што тычыцца стрэл. Так, стрэл, вось. О. Так, гэта сюды. Вантробы можна сюда закинуть? Можно. Застерагальники. О, застерагальники давай сюда. Так, и вот. Сюди скинули уже 60% на одном наборе. Зразумелым, зразумелым. Один з'їмо щось. Випіть вип'єм. І одночасово поглядім, що у нас тут по надвор'ю. Ну, карацей. З надвор'ем все зрозуміло. Тому, адповідно, що ми будемо робити зараз? Будемо заховуватися. Пойдзем, можа, ў рэйды кагосьці, хто яшчэ стрыміць. Я спадзяюся, што стрыміць нехта, а не, то ўжо пабачымся заўтра на Far Cry. Вось, на гэтым мы завершымся. Ну і адпаведна на тую вось, як я завецца, лакацыю, дзе ў нас ляжыць акумулятор. Мы пойдзем ужо, калі пачнем новы стрым. Такі вось план. Там у нас яшчэ будзе вугаль. Правда ж?
34. Трэба будзе паглядзець, па-першае, колькі ў нас вугалю назбіраецца. Вось, а па-другое... па-другое што? А па-другое, колькі там вугалю ў шахце знаходзіцца. Ну то дзякуй, кайфоў табе ва ўсе кішэні. Дзякуй, Пататыч, табе таксама. Усё, давайте паглядзім, ёсць у нас са шляхетнікаў, хто стрыміць. Стрымачанка, голас, шокер, гэтак далей. Ну што, пойдзем да стрымачанка. Нашых няма, пойдзем да сяброў украінцаў. Дарэчы, у ферм гуляе. Велічэзна дзякую за вашу падтрымку, з вашай падабайкі і падпіскі, вось, за чацік і ўсё астатняе. З вами побачымся заўтра, доўга не развітваемся. Вам добрага настрою і, як і заўсёды, памятайце, каб падтрымліваць волю беларусу Украіну. Усім пакуль.